всім глядачам доброранка. Привітання, Кася. Салют! Падай худшей! Кому кажу? Кася, навошта мне падать? Гэта я не табе, Варочка. Прабач, пакуль не магу адарвацца ад тэлескопа. Потым усё растлумачу. Сябры, вы што-небудзь разумееце? Я пакуль што нічога. З кім Кася размаўляе? Усім салют! Привітанне, Лесік. Я сёння так рано прачнуўся, яшчэ да ўзыходу сонца. Паглядзеў на неба, а там такія яскравыя зоркі, ледзь адарваўся, быццам сапраўдны фільм паглядзеў. Падай! Доўга я чакаць буду! Ой, Кася, гэта ты мне? Ну, калі ласка! Вара, а што гэта з Касей? Навошта мне падаць? Я не ведаю. Сама з сабой размаўляе, нават нейкія каманды аддае. А мне падалося, што яна з зоркамі размаўляе. Ды зоркі ж высокая і вельмі далёка. Не пачуеце яе. Можна цішэй? На самой справе сёння Кася зусім не наша знаёмая Кася. Напэўна, яна удзельнічае ў нейкай вельмі сур'ёзнай аперацыі. Няхай удзельнічае, толькі навошта камандаваць, каб мы падалі? Сябры, можа, вы падкажаце, што адбываецца? Хто павінен падаць і чаму нам трэба гаварыць ціха? Вы так мяркуеце? Якія ж нашы гледачы разумныя! І вельмі здагадлівыя. Яны падказваюць, што ўся справа сапраўды ў зорках. Наша Кася чакае знічку. Ці іншымі словамі зорку, якая падае. Усё правильно вы гаворыце. Толькі ні адна зорачка зараз не збіраецца падаць. Вядома, таму што і ўсе дзеці, і ўсе зоркі на небе чакаюць мультфільм. Тады давайце яго зараз жа і паглядзім. Ой, цудоўны мультфільм. Спадзяюся, што ён усім спадабаўся. Нават зорачкам на небе. А цяпер, Кася, раскажы, навошта табе знічкі? Як навошта? Хіба вы не ведаеце, што калі ўбачыш знічку, трэба хутенька загадаць жаданне? І кажуць, што яно абавязкова здзейсніцца. А ў мяне такое жаданне, такое вельмі вялікае. І мне неабходна, каб яно здзейснілася хутчэй. Я не магу чакаць. А раскажаш, якое у цябе жаданне? Не магу. Гэта вялікі сакрэт. Кася, мы табе дапамагаем, а ты нам сакрэт расказаць не хочаш. Вось калі б вы мне дапамаглі зорачку з неба паклікаць, тады б я вам усё расказала. Мы дапаможам. Мы з Варварай усё прыдумаем. І што, напрыклад? Трэба зорачку прымагніціць. Звычайным магнітам? Не, на зорачку гэта не падзейнічае. А што падзейнічае? Што-небудзь прыгожае і бліскучае. Вара, нясі сюды свае упрыгажэнні. Хвіліначку. Вось. Зорачка, скачы сюды! Ой, Кася, трэба падрыхтаваць месца, куды наша зорачка прызямліцца. Вара, нясі самую мяккую падушку. О, тое, што трэба! Зорачка, ляці! Касечка, дай паглядзець у тэлескоп. Якая зорачак на нашу падушку прызямліцца? Глядзі. Што ты бачыш? Ну, Мне здаецца, што зорачкі заснулі і нікуды падаць не збіраюцца. як заснулі? Звычайная справа. Сонейка на небе паказваецца, зоркі засынаюць. Як? Зорачкі, спаць нельга! Касечка, зорачкі быццам дзеці. Ім трэба добра выспацца, каб быць вялікімі і яскравымі. Так што пачакай, сяброўка, са сваімі жаданнямі. Не, я чакаць не магу. У мяне вельмі вялікае жаданне. А ў мяне прапанова. Чаму б не напісаць твоё жаданне і не адправіць яго да зорак? Напрыклад, у ракеце. Правільна! Зорачкі прачнуцца, і кожная захоча твае жаданне выканаць. І пачнецца сапраўдны зоркапад. Вось здорава будзе. А што, калі ўсе зоркі з неба паляцяць? І мы тады адразу многа-многа жаданняў загадаем. Ой, трэба хутенька гэтае жаданне прыдумаць. А чаму б нам зараз не паглядзець мультфільм? Ага. Кася,
Падрыхтаваў ты свае жаданні, якія будзеш загадваць, калі зоркі падаць пачнуць? Я нават могу вам рассказать. Говори, мы никому не расскажем. Ну, добра. Я вельмі хочу, каб у мяне было сяброў больш, чым у каго. 100, ці нават 200, ці яшчэ лепш 300. Вось. Цудоўнае жаданне. Толькі мне здаецца, што не абавязкова, каб сяброў была такая колькасць. А я лічу, што чым іх больш, тым лепш. А вось і не. У цябе можа быць адзін, але самы сапраўдны сябр, які цябе і разумее, і інтарэсы ў вас агульныя. І які падтрымае цябе ў любой сітуацыі. І толькі яму ты зможаш даверыць свае сакрэты. Затое, калі ў цябе многа сяброў, на дзень нараджэння ты атрымаеш шмат падарункаў. Але і падарунку ад аднаго самага лепшага сябра ты таксама будзеш вельмі рады. Гэта так. Але калі ў цябе многа сяброў, ты з лёгкасцю можаш гуляць у самыя шумныя гульні. Вось. А я люблю знаёміцца з тымі, каго раней не ведала. І Кася такая ж. Вы у нас асобы кантактныя. Вядома, бо пра сваіх лепшых сяброў ты ўсё ведаеш, а пра новых знаёмых толькі пачынаеш даведвацца. Можна нават наладзіць такую гульню. Адказваць на адны і тыя ж пытанні, а потым параўнаць, што ў адказах агульнае. Варачка, я пакуль што не вельмі разумею. Давай зараз і пагуляем. А? Напрыклад, адкажыце, які ў вас любімы колер? Мне падабаецца чырвоны. А мне зялёны. А мне жоўты. Мы лепшыя сябры, але колеры нам розныя падабаюцца. Другое пытанне. Які музычны інструмент вам падабаецца? Лесік, ты пачынай. Мне гітара. А мне вельмі падабаецца скрыпка. А мне і гітара, і скрыпка. Я ўвогуле люблю, калі гучыць аркестр. Лічы, што мы знайшлі агульнае. А цяпер я задам сваё пытанне. Якія мультфільмы вам падабаюцца? Я люблю мультфільмы па знакамітых казках. А я пра адважных герояў. А мне падабаюцца мультики, у якіх много музыкі. Здаецца, я ведаю мультик, які спадабаецца усім нам. Лічу, што ён зацікавіць і нашых гледачоў. Давайте хутчэй глядзець. Ой, а хто гэта смяецца? Нашы гледачы Не яны. Ой, а можа гэта зорачкі на небе? смяюцца ў сне. А чаму не? Усе дзеці прачынаюцца і пачынаюць добраранак глядзець, а нашы зоркі глядзяць яго перад сном. А добраранка адразу настрой знімаецца. А калі пачынаеш дзень у цудоўным настроі, тады ён цудоўна і пройдзе. Закон добраранка. Таксама, калі засынаеш у добрым настроі, абавязкова цудоўны сон убачыш. Ага. Адным словам, лепш ні зорачка, ні дзецям не прапускаць добраранак. Усе памятаюць, калі яго глядзець. Нагадаю, што мы сустракаемся з панядзелка па пятніцу зранку У нашым добраранку! Не праспіце.